Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Літаратурная старонка». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Сёння мы зноў прачытаем невялікі прыклад з творчасці Дзмітрака Бядулі. Назва «Вялікі пост». Далучайцеся. І дадаўшы, браце, чалавеку зусім мала трэба, сказаў стары Лявон глухаватаму Сцёпку. Га? Пытаўся Сцёпка. Чалавеку зусім мала трэба, крапчэй паўтарыў яму Лявон. От, кавалачак хлеба, крыху солі і до. Што ж ты, браце? З усмешкай здзівіўся Сцёпка. Занадта ты ўжо пераліваеш з пустога ды ў парожняе. Сцёпка і Лявон былі жабракамі. Сцёпка гэткім радзіўся, Лявон гэткім зрабіўся. Сцёпка, як большая частка жабракоў, быў чалавекам вельмі прагавітым. Ніякага стыда не меў, кланяючыся пад вокнамі ды ў дзвярах. Часам, калі яму не далі, або калі што далі не падабалася, дык ён лаяўся і гэткім тонам быццаў даўгі спаганяў. Лявон толькі пару гадоў як жабраком зрабіўся. Гэта было тады, як яго сына на вайну забралі, і ён там загінуў. Бацька стары, адзін астаўшыся, зарабляць ужо не мог, бо выгараваўся за ўвесь свой век і зусім аслабеў. Тарас Канцавы, который лічыў Лявона за нейкага сваяка, пазволіў яму жыць у сваёй лазні, которая стаяла ў канцы горада. Па хатах Лявон жабраваць не хадзіў і торбамі нават не абзапасіўся. Не ляніўся ён, але скарэй памёр бы з голаду, чым пад чужымі вокнамі хлеба прасіць. Затое вясковыя кабеты часам самі прыносілі яму і страву, і хлеб. Праўда, горкі гэта быў хлеб для Лявона, але што зробіш? Трэба жыць. Прасіў ён шчыра смерці ў Бога, але душа як наўмысна трымалася ў целе, быццам той корч пад зірване. Стараўся ён толькі чым меней ужываць людской помачы, і гэтак чакаў ён раніцай вечара, а вечарам раніцы. Хаця канкурэнты нават і ў жабрацтве унікаюць адзін другога, але Сцёпка, пераканаўшыся, што Лявон яму невялікі канкурэнт і падносак, можна сказаць, не падбівае, бо зусім мала хлеба псуе, то нават і любіў час ад часу зайсці да Лявона ў лазню. І ён сабе тут адпачываў, нацягаўшыся па акалічных вёсках і як паважны гаспадар раскладаў свае торбы і шчыра смяяўся над святым дурачком Лявонам за тое, што той пастаянна маліўся. Праўда, маліўся Лявон болей, чым карміўся. Тыя нямногія малітвы, которые ён знаў, шчыра паўтараў, мо па 100 разоў у дзень. Штотыдзень Лявон з нейкай ціхай радасцю ў вачах хваліўся Сцёпку сваімі адкрыццямі. «Браточка, я дазнаў, што можна толькі адным хлебам жыць без жыткай стравы. Братачка, я дазнаў, што можна жыць еўшы адзін раз у 2, нават у 3 тыдні», хваліўся ён, як малае дзіцянё. А ўсё ж менш чужога ўжываеш. Уздыхнуўшы глыбока, заўсёды ён канчаў пасля гэткіх разгавораў. Сцёпка толькі смяяўся ў рукаў. Дайшло гэта ў Лявона да нейкай асобнай кемнасці, зрабіўся як непрытомны, разгарачаны. Увесь высах як шчэпка, яшчэ болей пабялелі яго белыя валасы, яшчэ болей ускалмаціліся, яшчэ болей падаўжэлі. У бліскучых вачах пылаў таемны агонь здаволення і асалоды ад заўсёдніх адкрыццяў і ад цікавасці яшчэ больш адкрыць. Жадаў ён знайсці спосаб, каб зусім не трэба было есці. Думаў ён, жыў бы я тады адзін адным, без ніякай людской помачы, вады бы толькі сабе не шкадаваў, што ж гэтай стравы лёгка дастаць, і яшчэ болей заблішчэлі яго вочы. Вялікая сіла ў вачах,
У іх, як у люстры, адбіваецца душа і думкі чалавека. У іх ёсць нейкая асобная гутарка, асобная ўлада, которой яны заварожваюць другіх. За іх у часе кахання ідзе чалавек на смерць, дабіваючыся свайго жадання. Зразумела, што чым душа чалавека мацней, тым мацней гіпноз вачэй яго. Кажуць, жылі калісь у пустыні такія святыя, которые сваімі вачамі лютых звяроў абваражвалі. Бабы, которые заходзілі праведаць Лявона, пачалі гаварыць, што ён святы. Нічога не есць, а заўсёды моліцца, і неяк дзіўна вочы яго пазіраюць. І з усіх акалічных вёсак пасыпаліся да яго хворыя людзі, розныя калекі, і прасілі, каб ён за іх маліўся, а ён захвотаць за ўсіх Богу маліўся. Больш за ўсё ад нячыстай сілы памагае, гаварылі з верай вясковыя людзі. Яны не ведалі, што гэта памагала шчырая вера. Прыйшоў вялікі пост. Тут пачуўся Лявон не князем, не царом, але вышэй іх. Тут ужо сам Бог казаў, што пасціць трэба, і пазіраў ён па ўсіх людзей, которые пастоў баяліся, неяк на грэшных, але як на вельмі нешчаслівых, далёкіх ад раю і Бога. Хутчэй лічыў ён сябе грэшнікам за тое, што не мог ім вытлумачыць сэнс гэтай вялікай рэчы. Сам ён цэлымі днямі нават не піў. Шчаслівейшага чалавека ад Лявона ў гэты час бадай ці можна было знайсці на зямлі. Ого, без людской помачы абыходзіўся ўжо са 2 тыдні, жыў ён толькі адной вадой. Яшчэ болей загаварылі аб ім у вёсцы. Некаторыя вясковыя бабы бажыліся, што бачылі ўначы, як над самай лазняй блішчэла вялікая зорка, а расказвалі, што на вясну мае выйсці аднекуль многагаловы змей, каб людзей глуміць, і што Лявон прызначан ад Бога, каб забіць таго змея. Усе чакалі дзіўных і страшных здарэнняў, звязаных з святым жыццём Лявона, і слава яго расходзілася. Адбою не было ад людзей, што ішлі да святога. Ажно Лявон і сам пачаў верыць сабе. Што ж, думаў ён, не мая, а Божая моц. Але пачаў ён неяк слабець. Ужо чуць-чуць краталіся яго вусны, як ён маліўся, і ён такі болей думаў малітвы свае, чым гаварыў іх. Малітвы яго цяпер былі зусім іншыя, як тыя, што людзі маліліся заўсёды, і як ён сам дагэтуль маліўся. Што ж, думаў ён, тое, што ў сэрцы маім, мне трэба казаць Богу, а не тое незразумелае, як мяне людзі навучылі. З палочка свайго ён ужо не мог злезці, хоць і хацелася яму, бо быў у апошнім адкрыцці сваім. Ён пераканаўся, што можна абысціся зусім без яды. І ў грудзях весялілася сэрца яго, і незямным шчасцем блішчэлі яго вочы. Можна будзе жыць зусім без людской помачы. А ў воласці загаварылі аб ім і так, і гэтак. Людзі сыпяць да яго, як пчолы да мёду. Ці не спецыяліст? Усхапіўся пісар. Даль Бог, спецыяліст, грымнуў сабе старанна і стукнуў пальцам у лоб. Дзынь, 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 пачулі ў вёсцы і не так дзівіліся, як перапужаліся, убачыўшы сваё начальства. Падаткі, даўгі спаганяць якія, скуле іх ведае. А начальство прыехала ў вёску і проста да лазні ідзе. Увайшлі, убачылі, ляжыць на саломе, на закураным палочку белы, сохшы на шчэпку чалавек. Здаецца, спіць, бо мухі абляпілі ўвесь твар, і ён не чуе, а здаецца, не спіць, бо вочы неяк шырока расплюснуты і быццам усміхаюцца. «Гэй!» – крыкнуў пісар, «уставай!» «Гэй!» – крыкнуў старшына, «уставай!» Не зварухнуўся. Падышлі бліжэй, і адзін з іх схапіў у ахапку старца і адскочыў, бо ў руках яго затросся сцюдзёны, як лёд, труп Лявона. Шчаслівая усмешка асталася на твары яго. Відаць, у часе ціхага канання радаваўся ён, што пасля свайго апошняга адкрыцця яму ўжо болей не трэба будзе людской помачы чакаць. Павел пісаў: «Вялікі прыбытак, пабожнасць, разам з задаволенасцю. Бо мы нічога не прынеслі ў свет, зразумела, што і нічога вынесці не можам.
А маючы, што есці і што апрануць, будзем гэтым задаволеныя. Не ўсе з нас памятаюць, што такое нястача. Нашы дзяды і бацькі дакладна. Людзі майго ўзросту крыху зачапілі савецкі час. Нашы дзеці жывуць у дастатку. Галоўнае, каб за багата сервіраваным сталом не сядзелі духоўныя жабракі. Косари на лугу по росе машут острыми косами, что им Божий цветок, им бы сделать работу свою. Я на милость Твою уповаю, Спаситель мой Господи, на милость, лишь только на милость Твою. Я на милость Твою уповаю, Спаситель мой Господи, на милость, лишь только на милость Твою. Только вера в Тебя, вот моя неизменная спутница, вера в то, что Ты всем управляешь своею рукой. И я знаю, Господь, что всегда за меня Ты заступишься, и спасительным камнем Ты станешь пред острой косой. И я знаю, Господь, что всегда за меня Ты заступишься, и спасительным камнем Ты станешь пред острой косой. А иначе зачем Ты поил меня дивными росами? Для чего подарил мне любовь и свою теплоту? Для чего Ты наполнил меня чудо-песнями, Господи? Чтобы жить для Тебя, воспевая небес красоту. Для чего Ты наполнил меня чудо-песнями, Господи? Чтобы жить для Тебя, воспевая небес красоту. Косари на лугу отмахали день острыми косами, завершен сенокос, ну а я невредимый стою. И как в прежние дни, упиваясь небесными росами, прославляю Тебя за любовь и за милость Твою. И как в прежние дни, упиваясь небесными росами, прославляю Тебя за любовь и за милость Твою. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышці. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.